Припынак – Центральная городская больница. Наступный припынак – Стафеева. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынак – Стафеева. Припынак – Стафеева. Наступний припынак – Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припынак – Усходній мікрорайон. Автобус рухается по маршруту номер 39. Припынак – Усходній мікрорайон. Наступний припынак – Дитячий городок. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припынак – Дитячий городок. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Дзіцячы гарадок. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок – парк воинов-интернационалистов. Припынок – парк воинов-интернационалистов. Наступный припынок – техничный университет. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок – Тэхнічны універсітэт. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак – Богданчука. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Богданчука. Паважаныя пассажиры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – Богданчука. Наступны прыпынак – завод. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – завод. Прыпынак – завод. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Беларусбанк. Автобус рухается по маршруту номер 39. Прыпынак – Беларусбанк. Наступны прыпынак – Янкі-Купалы. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Янкі-Купалы. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак – Янкі-Купалы. Наступны прыпынак – Кіеўская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Кіеўская. Прыпынак – Кіеўская. Наступны прыпынак – Бярозаўка. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Бярозаўка. Паважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара
да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Бярозаўка. Наступны прыпынак Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Радужная. Прыпынак Радужная. Наступны прыпынак Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Новосельская. Прыпынак Новосельская. Наступны прыпынак Гарадская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Гарадская. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 39. Прыпынак Гарадская. Наступны прыпынак Купальская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Купальская. Прыпынак Купальская. Наступны прыпынак магазин Паўночны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак магазин Паўночны. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак Магазин Паўночны. Наступны прыпынак Верасковая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Верасковая. Прыпынак Верасковая. Наступны прыпынак Завулак 9 Калінавы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Завулак 9 Калінавы. Прыпынак Завулак 9 Калінавы. Наступны прыпынак Возера. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Возера. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак Возера. Наступны прыпынак Калиновая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Калиновая. падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Калиновая. канцавы прыпынак.